Вынимай это все. Второй ручкой работаю. Вот так, молодец. Умничка, вынимай. З ранняга дзяцінства Мілана змагаецца з рэдкім і цяжкім генетычным захворваннем, складанасці з элементарным хадзьбой, утрымліваннем у руках прадметаў. Сонечная светлая дзяўчынка патрабуе да сябе пастаяннай увагі, але нават цяжкая хвароба не перашкаджае ёй па-дзіцячы радавацца падарункам. 1 чэрвеня падчас дабрачыннага тэлемарафона «Ад сэрца да сэрца» на канале «Беларусь-4 Брэст» тэлегледачы перадалі Мілане шэраг падарункаў. Але запаветнай марай мамы Юліі было набыць Мілане спецыяльную коляску. Яе цана каля $2000. Коляску остро нуждались, потому что для прогулок. То есть у нас была очень уже старая коляска, она уже выросла с нее, ноги висели с нее. Насобирали мы больше, чем нужно было. Насобирали мы 42 миллиона. Остальные деньги мы перечислили деткам нуждающимся. Маленькую Мілану Юлія Сергеевна выхоўвае адна, таму набыць такую каштоўную рэч для маладой маці было справай непад'ёмнай. Збор сродкаў на коляску быў аб'яўлены ў прамым эфіры «Беларусь-4» падчас тэлемарафона «Ад сэрца да сэрца». І вось ужо сёння маленькая Мілана разам з мамай асвойваюць падарунак ад жыхароў Брэшчыны. Закрывай сама. Как ты закрываешь? Давай, нажимай сюда. Так. Вот. Штогод 1 чэрвеня пры падтрымцы неабыякавых людзей тэлеканал «Беларусь-4 Брэст» праводзіць дабрачынны тэлемарафон, прысвечаны дзецям. Яго дэвіз «Ад сэрца да сэрца», а ўсе ўдзельнікі ўпэўнены – светам кіруе дабрыня. Марыя Кобец, Аліса Грыгарчук, Александр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».